ён спачатку 70-х гадоў, па прыкладу Кітая і Паўночнай Карэі, зрабіў стаўку на пабудову сацыялізму, камунізму сваімі сіламі, і гэтаму было падпарадкаваны ўсе рэсурсы гэтай краіны. Першы раз сутыкнуўся з пагрозай непасрэднай свайму рэжыму, такі як Лукашенка ў 20-м годзе, у 89-м годзе. І вось тады ягоныя секурытаты, ягоныя службы дзейнічалі вельмі жорстка. Мы ведаем, што падчас тых падзей загінула больш за 1000 чалавек.